Ці існуе ў Беларусі грамадзянская супольнасць? Какие-нибудь общественные организации знаете, слышали? БРСМ и все, да? Ці можна назваць беларусаў грамадска актыўнымі? Здаецца, што это патрэбнасць самого чалавека быць актыўным. Хтосьці пантаны тэатрам, хтосьці пантаны рокам. Моя пантанасць, напэўна, праявілася вот в гэтай любові да фальклору, да традыцыі. І гэта тое, што магу рабіць я. І я не думаю, што на маім месцы іншых хтосьці не рабіў бы тое самае. Хто яны? Людзі, адданыя сваёй справе. І навошта ім гэта? Чалавеку самому цікава штосьці рабіць не толькі для сабе, для свайго жыцця, але і таксама полепшать житё інших людей. Всегда мне говорят, вот, а зачем тебе это нужно? А я всегда задумываюсь и говорю, ну если не я, то кто?